Отщепенцы. Патриоты. Тунеядцы. Герои. Националисты, нарушители паспортного режиму, сектанты, алкоголики. Ой, понесло тебе, Василь. Их просто не было. Ты сам себе суперечиш. А Лявон Баразна, а Лариса Геніюш. Их так само не было? Ці былі ў БССР дысідэнты? Ці не? Кім яны былі? І галоўнае, навошта? Балюча прызнацца, але БССР у пасляваенныя гады самая зацюканая рэспубліка Савецкага Саюзу, самая саветызаваная. Хрушчоў казаў, беларусы першымі ўвойдуць у камунізм, бо працавітыя, дысцыплінаваныя, гавораць усе па-руску, і народ у масе сваёй на гэтыя правілы гульні пагаджаўся. Тое, што нехта там збіраўся на кухнях, расказваў анекдоты і марыў пра святое, нацыянальнае, гэта ж па шчырасці несур'ёзна. Ды іх усіх КДБ ведала. На пальцах адной рукі пералічыць. Тьфу! Гэта гісторыя пра стэрыльную, саветызаваную краіну. Беларусь. Саветызаваная краіна? Чаму тады людзей тут саджалі пачкамі за антысавецкую агітацыю і прапаганду, прычым да 1987 года? Я ўжо нарадзілася. Стэрыльная краіна? Усе згодныя? А хто ж тады сядзеў у мардоўскіх лагерах? Каго выкідалі з працы, саджалі ў псіхушкі, бо нармальны ж чалавек не можа быць супраць улады, праўда? Навошта ў КДБ быў цэлы аддзел, які займаўся беларускім нацыяналізмам, і гэта ў 60-е гады, калі ўсё чыстенька і гладзенька. Чаму вакол беларускамоўных увесь час круціліся стукачы, правакатары? Яны ж не дарма хлеб елі, праўда? Гэта гісторыя пра людзей, якія выбралі застацца сабою, не гледзячы ні на што. Вясна 1963 году. Менск, здаецца, самы спакойны горад на зямлі. Круглая плошча зусім нядаўна стала плошчай Перамогі з вялізным абеліскам па цэнтры. І тут у сталіцы БССР арыштоўваюць цэлую групу студэнтаў, якія збіраліся ўзарваць вежу-глушылку, якая глушыла замежныя радыёстанцыі. І гэта зусім побач з той самай плошчай Перамогі. Сергей Ханжанкоў, лідар падпольнай групы, атрымаў 10 гадоў лагероў. Па вызваленні вярнуўся ў Менск, але да самай смерці у 2016 годзе так і не быў рэабілітаваны. Дысідэнты ў пасляваенным СССР сталі легендай. Але гэта ж не толькі непрыемныя мне Солжаніцын, Бродскі, Сахараў і так далей. Гэта украінец Левко Лук'яненка, які сумарна правёў за кратамі 25 гадоў, а пасля стаў адным з бацькоў украінскай незалежнасці. Ці Васыль Стус, паэт, якога замардавалі ў савецкіх засценках у 1985 годзе, перад самай перабудовай. Не чулі. А гэта таму, што ў адрозненне ад рэпрэсій 30-х гадоў у пасляваенныя часы важнай задачай КДБ было прыхоўваць рэпрэсіі, каб яно ўсё было незаўважна, бо трэба атрымаць марку на міжнародным узроўні, каб сябраваць з ЗША, праводзіць фестывалі моладзі, алімпіяды, рабіць выгляд, што ўсё нармальна. Рэпрэсіі? Не. Гэта ў вас там у Ольстэры, у Палестыне, у Вашынгтоне мітынгі разганяюць, а ў нас у СССР дэмакратыя. Дык, можа, таму мы і не ведаем нічога пра беларускіх дысідэнтаў. Дысідэнты ў БССР – гэта дзесяткі падпольных асяродкаў самвыдатаўскай літаратуры, улёткі, сходы на кватэрах. КДБ, канешне, палявала на гэтых людзей. Мала хто чуў, напрыклад, пра справу Вакулоўскай. Гэта Менск 1967 год. А справа палягала на тым, што ў кватэры Лідзіі Вакулоўскай, пісьменніцы, сцэнарысткі, збіралася інтэлігенцыя. Яны гаварылі, мяняліся кнігамі, а сярод гасцей была агентка Зоя Б. Яна і данесла, куды трэба. Справа дайшла да Машэрава, які з задавальненнем адчытаўся пра ускрыты нарыў, нехарошую кватэру, дзе не проста адбываюцца сістэмныя п'янкі, а рыхтуюцца дыверсіі. Там жа каналы сувязі з захадам, проста нейкае варожае кубло. І гэта адзін маленькі прыклад таго, як працаваў гэты татальны кантроль. А колькі іх было насамрэч?
Без доступа да архіваў КДБ мы не можам ацаніць маштаб дысідэнцкага руху ў БССР. Колькі было людзей, колькі справаў, колькі скалечаных лёсаў. Адзінкавыя выпадкі набылі шырокую вядомасць, як гісторыя Міхася Кукабакі. Сумарна ён правёў за кратамі ды ў спецпсіхушках 17 гадоў. Прапаганда называла яго шизафрэнікам, адшчэпенцам, фашыстам, а ён не здаваўся. На судах не прызнаваў віну, адмаўляўся пісаць прашэнні аб памілаванні. Вызвалілі і прызналі яго псіхічна здаровым толькі ў канцы 80-х гадоў. А вось самай вядомай жанчынай-дысідэнткай, безумоўна, стала Ларыса Геніюш. Пасля 8 гадоў гулагу, жывучы ў Беларусі, нават савецкі пашпарт яна прыняць адмаўлялася. Прынцыпова. Лариса Антоновна, ну, вы уже все понимаете. Я Лариса Антоновна. Я ўсё разумею. Наша краіна дае вам шанец. Дякуй. Низкий поклон. Я с вами спокойно и культурно разговариваю. Дякуй, дякуй. Не так, як Цанава ў 48-м годзе ў амерыканцы. Біць яе, біць, павесіць, аддай архіў БНР. Маньяк прыпадачны, я ўсё памятаю. Ну, зараз же іншыя часы, мы перагарнулі старонку. І наша дзяржава... Вашая дзяржава. Нашая дзяржава прапануе вам быць карыснай. Вы же любите Беларусь. Чым вы можете быть корыстной? Давайте разом и подумаем. Я могу шить, могу готовать, могу подлоги мыть у фельдшерском пункте. Ну, это все понятно. Вы же можете писать. Так вы ж мяне за то, что я писала и выкрали з Чехословакии ў 48-м годзе з мужам. Сыну 13 гадоў было. Ён прасіў, каб нас выпусцілі з турмы, усіх выпускалі, нас не. Ён рос у прытулку, як сирота. Такое было время. У вас заўжды такое время. Маскоўскае время. Ды пра што пісаць? Пра то, як добра ў калгасе жыць. Пра тое, як у Лондоне людзі галадаюць. Пра тое, як каварны захад хоча скінуць атамную бомбу на Савецкі Саюз. А вы не поясничайте, я по-доброму. Ну, можно же писать про васильки, про новые свинофермы, про мелиорацию. Вы добра ведаете, что вас от того, каб стать белорусской советской писательницей, отделяя один шаг. Які? На Г пачынаецца, на О канчаецца. І правда, што? Гражданство. Примите гражданство СССР и о пашпарте нашей краіны мараць ва ўсім свеце. А я тут перед вами распинаюся. Дякуй. У меня уже есть грамадзянство. Якое? Я грамадзянка Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, гэтую вашу рэспубліку вас нават дэпартаваць не можам. Не існуе такой краіны. Не было і ніколі не будзе. Ведаеце што? Ідзіце вы... Ці я лепш пайду? Куды? Падлогі мыць. Заадно і рукі памыю. Брыдка гэта ўсё. Вярнуўшыся з гулагу ў 56-м годзе, Ларыса Геніюш і яе муж, Янка Геніюш, пасяліліся ў Зэльве.
Выехаць на захад ім не дазволілі. Янка працаваў лекарам, а Ларыса Антонаўна мыла падлогу ў фельчарскім пункце. Думаеце, яе пакінулі ў спакой? Не. Татальнае сачэнне. Суседзі заходзілі нібыта за солью ці за палкамі, а насамрэч глянуць, што за госці прыехалі да геніюшаў, якія кнігі газеты ляжаць у іх на стале. Без перапынку ездзілі парламенцёры з розных творчых і не зусім творчых арганізацыяў. Прыміце савецкае грамадзянства. А яны? Не. Мы не можам патрымаць у руках тэчкі з матэрыяламі вонкавага назірання, справаздачамі КДБ за ўсе гэтыя гады. Але можам сабе ўявіць, што там было. Фотаздымкі, размовы, даносы. Прыехаў Чарняўскі, прыехаў Танк, прыехаў Васіль Быкаў. Геніюш назвала сваё жыццё на радзіме нясцерпным. Гэта няволя, хоць і не за калючым дротам. Максіму Танку ў 68-м годзе напісала: «Дапамажыце мне выехаць і закончыць жыццё маё між людзьмі, дзе і я буду чалавекам». У 79-м па смерці мужа пісала нават Машэраву, каб дазволіў выехаць хоць куды. Але нават у такой сітуацыі захоўвала гонар. Думайце, таварыш Машэраў, думайце. Гонар яна пакінула сабе. Людзі, якія вызваліліся з лагераў, ставалі іконамі і настаўнікамі для дысідэнтаў у 60-е і 80-е гады. Для ўлады яны ворагі, а для сваіх – героі. Так, напрыклад, успрымалі Цімоха Вострыкава, парашутыста-діверсанта, які адбыў 23 гады лагероў ад званка да званка і вярнуўся ў свой Гомель. Да яго, дарэчы, завітваў малады Алесь Беляцкі. Жывой іконай стала і Ларыса Геніюш. Зельва, дзе яна жыла, ці хутчэй адбывала ссылку, стала меккай для маладых патрыётаў. З ёй раіліся, распытывалі пра іншую Беларусь, не савецкую. Дзякуючы заступніцтву Максіма Танка, які меў вагу ў савецкім апараце, Ларысу Антонаўну пачалі друкаваць. Зборнікі «Невадам з Нёмана», казкі для Міхальскі, «Добрай раніцы, Алесь». Васіль Быкаў, які ані разу не быў дысідэнтам, прабіваў, каб яе вершы друкавала «Гарадзенская праўда». А вось калі ўжо яго самога пачалі цкаваць за аповесць «Мёртвым не баліць», Геніюш прасіла ўсіх, каго ведала, каб заступіліся за Быкава. А нават на пахаванні Ларысы Антонаўны у красавіку 83-го года, на якой сабраліся тысячы людзей, а труну на плячох неслі ад царквы да могілак, усю працэсію здымалі на камеры умоўна невядомыя асобы. З той самай структуры, якая паламала лёсы самой Геніюш, яе мужу, сыну і сотням тысяч іншых нашых свайчыннікаў. Дысідэнцкі рух у Беларусі 50-х-80-х гадоў не меў адзінай структуры, цэнтру і формы. Гэта не была падпольная армія. Хутчэй, плыня цалкам розных людзей, якія найчасцей нават не ведалі пра існаванне іншых, такіх самых, аднадумцаў. Стыхія. Гэта былі людзі, якія размаўлялі па-расейску, па-беларуску, перадавалі з рук у рукі Пастэрнака альбо старыя выданні Ластоўскага, расказвалі тыя самыя антысавецкія анекдоты, бо гэта быў жывы канал камунікацыі. Слухалі замежныя радыёстанцыі ці збіраліся на кватэрах, каб падпольна маліцца. Усіх іх аб'ядноўвала адно – жаданне свабоды і пераменаў, не прыняццё таталітарызму. Нацыянальная плыня дысідэнтаў рознілася ад сваіх расійскіх калегаў тым, што ў іх фокусе былі не толькі правы чалавека, але таксама мова, гісторыя, ідэнтычнасць. Салжэніцыну не трэба было думаць пра захаванне расійскай мовы, а Міхасю Чарняўскаму, Зянону Пазняку, Міколу Ермаловічу, Алесю Разанову і сотням і дзесяткам іншых трэба было. Адсюль стратэгія захоўваць і пашыраць беларушчыну. Таму акурат у нацыяналізме партыя і КДБ бачылі найбольшую пагрозу. Адсюль дзіўнае забойства Лявона Баразны ў Менску ў 72-м годзе. Адсюль спробы зляпіць справу нацыяналістычнага падполля і прызначыць яму лідара, напрыклад, Владзіміра Караткевіча. Так, нашага класіка таксама цягалі на допыты ў КДБ. Гісторыя дысідэнцкага руху ў БССР дасюль не напісаная, невядомая. Гэта пазл, які яшчэ трэба будзе скласці і сказаць дзякуй усім тым людзям, праца якіх была недарэмнай. Пагуляемся. Давай. Дык
А чаму ж усе гэтыя дысідэнты не паўсталі супраць савецкай улады? Са зброяй, з аўтаматамі, а сядзелі сабе на пракураных кухнях. Пытанне з серыі: чаму ты, Васілю, у танку не згарэў? Ну, безумоўна, не згарэў, але буду настойваць. Ну, маглі б нешта зрабіць. Ну, сур'ёзнае. Вось, дарэчы, Міхась Чарняўскі, пазней археолог, пісьменнік, якога мы з табой у дзяцінстве чыталі, любілі, узгадываў, як у студэнцкім інтэрнаце да яго падыходзіў то адзін, то другі. А давай навучу рабіць выбухоўку, а давай разам улётак надрукуем. І ён іх слаў лесам. Калі трэба будзе, я звярнуся да вас. Дзякуй вялікі. І ў чым падвох, мы ведаем. Падвох у тым, што КДБ пасля Сталіна нікуды не знік. Проста тактыка ягоная памянялася. Менш саджаць, больш кантраляваць. А калі ты, скажам, гаворыш па-беларуску, ці бераш пэўнай кнігі ў бібліятэцы, табой ужо цікавяцца. Ну і вось, падсылалі правакатараў, каб вывесці на чыстую ваду, на крыміналачку. Дарэчы, я чуў байку, што была норма: у кожным пад'ездзе жылога дома павінна было быць па адным стукачы. Тут не ведаю, даруй. КДБ яшчэ і добра папрацавала на свой асабісты імідж. Мы ўсё ведаем, мы паўсюдна за ўсімі сочым. А што не так было, ты хочаш сказаць? Ну, яны ж неяк праспалі развал Савецкага Саюзу свайго. І ўсе гэтыя сеткі даносчыкаў, усе гэтыя схемы, павуціны, нічога ж не дапамагло. Бо час прыспеў, грамадства ўжо было іншае. Ну, вось і глядзі. Саюз сам разваліўся. Не дысідэнты яго развалілі, не яны перамаглі партыю і КДБ. Дык у чым іхнае геройства? Не тых раскручаных савецкіх дысідэнтаў, з якіх цяпер лепяць мяккую прапаганду рускага міру, а нашых. Магчыма, і геройства у тым, каб застацца сабой, каб захаваць душу. Я не сумняюся, што Ларыса Геніуш у 83-м годзе памірала свабодным чалавекам, няхай у несвабоднай краіне. Бо яна магла з высок глядзець на ўсіх гэтых лыньковых крапіваў, кажучы ім: спявайце Сталіну і гіньце, як ветрам скручаны чарот. Мяне ў зняволі не пакіньце, там, дзе сягоння мой народ. Яна магла, а яны з медалямі сваімі, з граматамі не маглі. З іншага боку, можна ж было, як Максім Танк, як Геннадзь Бураўкін, ісці па кар'еры на лесвіцы і больш зрабіць для Беларусі і асобных беларусаў, ну ці не? А гэта ўжо персанальны выбар. І не нам, напэўна, з табой судзіць людзей, ані Бураўкіна, ані тым больш Геніуш. Хаця, магчыма, у нашых гледачоў будзе іншае меркаванне. Што лепш, супрацоўнічаць, але і працаваць для радзімы, ці ісці ў жорсткую адмову? Як думаеце? Пішыце ў каментах, калі вам бяспечна. Што нам сёння з усёй гэтай гісторыі? Апроч таго, што справа гонару выдаць шматтомнік «Справа Геніуш» з усімі падрабязнасцямі, імёнамі, фота, як ва ўкраіне выдалі справу Стуса, калі архівы СБУ адкрылі, і кніга, дарэчы, стала бестселерам. Ну, гэта ты маеш на ўвазе ў светлай будучыні, калі-небудзь, калі ў нас адчыняць архівы. А пакуль, ты ведаеш, у Зэльве знік, слова-то якое, знік, скралі помнік Ларысе Геніуш, што стаяў каля царквы. Яна сама, не забывайся, да гэтага часу пасмяротна не рэабілітаваная, яна дасюль вораг дзяржавы. Ну так, а на сёння якія ўрокі? Тут, магчыма, варта падумаць пра стратэгіі, бо той жа Міхась Чарняўскі, напрыклад, узгадываў, калі ў 68-м годзе расійскія дысідэнты, пара чалавек, выйшлі на плошчу з плакатамі супраць уварвання расійскіх танкаў у Чэхаславакію, беларусы свядома абралі іншую стратэгію. Анекдоты на кухні расказваць? Не. Вучыць, ставаць выкладчыкамі, захоўваць памяць, гуртаваць вакол сябе людзей, нават збіраць архівы. Гэта таксама форма нонканфармізму ў краіне, якая нібыта пачынае сваю гісторыю з 1917 года і ўвесь час перапісвае ад з'езду да з'езду. Гэта таксама вельмі важна. Думаю, мала толькі адзначыць дзеянні. Трэба зрабіць высновы, што нам з усяго гэтага. А тое, што калі настаў час зменаў, тое самае акно магчымасцяў, знайшліся і людзі, якія
не проста пайшлі ў парламент. Яны ведалі каштоўнасць нацыянальнай дзяржавы, ведалі, што наш герб пагоня, ведалі наш сцяг. Яны ведалі, што лепш жыць у асобнай незалежнай краіне, і яны не проста крычалі на мітынгах, яны пры гэтым мелі што сказаць. Адшчэпенцы, туніяцы, алкаголікі, фашысты. Ну проста ўсё, што казалі ў СССР пра дысідэнтаў, зараз у Беларусі паўтараюць пра апанентаў улады. Слоўнік не змяніўся. Так, не змяніўся абсалютна, толькі вось метады ўжо змяніліся. То бок, Як бы гэта дзіўна не прагучала, партыя і КДБ савецкая мелі сваю стратэгію, сваё, можна нават сказаць, сістэмнае мысленне. Ты пішы не так, а пішы вось так. Ты вось так не кажы, а кажы вось так. а цяпер што па-іншаму? А цяпер больш складана. Пішы ўсё, што хочаш, а мы цябе ўсё роўна пасадзім. Такі вось падыход. Ну, прынамсі, на мой погляд, так усё выглядае. А значыць, гісторыя ўсё ж такі не паўтараецца. Я баюся, што ў адну ваду двойчы не скокнеш. Але самі вось гэтай стратэгіі супраціву, захавання свайго гонару ва ўмовах таталітарнага кантролю, увесь гэты досвед дысідэнтаў, ён, напэўна, ўсё яшчэ актуальны для нас. Што ж, пачытаем у каментарах. Дакладна, там і сустрэнемся. Пакуль. Пакуль.